Вітаю вас, мої шановні сябри на каналі Вохра Сервіс. Свяйкіну, мана Брангус другий і Вохра Сервіс канала. І сёння на маім сервісным столе у рубрыцы «Магільнік хатніх ноутбукаў» наступны падбіранец. Узгадаю, што на канале ёсць свой сленгавы слоўнік, і падбіранцамі я называю ноутбукі, якія былі выкінуты на сметнік з-за нейкай няспраўнасці ці па старасці і былі падабраны мной асабіста падчас працы ў кампаніі па вывозу смецця ці патрапілі да мяне праз Мішаню. Мішаня гэта літоўскі пенсіянер, які праглядае кантэйнеры, дастае адтуль тое-сёе з мэтай здачы, каб папоўніць свой пенсійны гаманец. Паглядзіце, які гэты ноут вялізны. Калі яго трымаеш у руках, такое адчуванне, што перад табой каменная цэгла. Уявім сабе сярэднявечны замак, на замкавых сценах стаяць абаронцы. І калі б у іх былі вось такія ноутбукі, то яны б маглі б скідваць гэтыя ноутбукі на галовы захопнікаў падчас аблогі. Вось перад намі папярэдні ноутбук Asus, які мы з вами рамантавалі. І паглядзіце вось у прапорцыі, якая розніца. Значыць, Asus 15,6 дюйма на фоне 17,3. Вось такі вялізны гэты шэры ноутбук, які мы сёння будзем разбіраць і глядзець, чаму яго выкінулі на сметніцу. Што датычыцца гэтага Asus. Акумулятар паспяхова прыехаў з Китая і быў усталяваны. Вось, калі ласка, ўключаю ноутбук. Бачна, што пайшла загрузка вінды. 91% у дадзены момант зарад акумулятара. Усё працуе. А перад намі ноутбук Acer Aspire E1772G. У згоднасці з налепкай у ім працэсар Core i5 4200M, чашчыня 2,5 ГГц, у турбабусце ён можа разганяцца да чашчыні 3,1 ГГц. Паводле налепкі у ім распаяна дыскрэтная відэакартка NVIDIA GeForce 820M. Дысплей у нас 17,3 дюйма. 8 гигабайт аператыўкі DDR3 павінна быць усталявана, прычым low яе варыянт. І павінны быць усталяваны HDD на 1 терабайт. У гэтым шэрым ноутбуку Acer я маю сваю асабістую зацікаўленасць. Справа ў тым, што па-за межамі сервіснай тэмы для асабістага карыстання, паглядзець там нейкі файны галівудскі фільм перад сном, пасядзець у сацыяльных сетках, папрацаваць з нейкімі дакументамі. У мяне ёсць вось такі маляня здаравяка, ноутбук Dell Latitude E5430. У гэтага ноутбука даволі унікальная грузінская гісторыя. Калі я рэлакаваўся з радзімы з Беларусі, мой путь прылягаў праз Арменію і Грузію. У Грузіі мне трэба было атрымаць літоўскую візу, каб легальна патрапіць у Літву. І, зразумела, трэба было ў амбасаду літоўскую, у Тбілісі падаваць дакументы. Трэба было працаваць з дакументамі. І менавіта з гэтымі мэтамі я у Тбілісі набыў вось гэтая маляня. Гэтая маляня у нас на DDR3 памяці. У яго стаіць працэсар i5 3320M. У турбабусце працэсар можа разганяцца таксама да чашчыні 3,1 ГГц.
Відеакартка ў ім інтэграваная ў працэсар. Калі я шукаў сабе ноутбук у Тбілісі, то я перш за ўсё абапіраўся на два параметры. Каб ён быў па кошту танны, бо грошаў падчас рэлакацыі іншым разам стан быў катастрафічны, а па-другое, каб ноутбук быў спраўны. Каб яго можна было толькі пачысціць, зрабіць яму прафілактыку, усталяваць вінду і ўсё фактычна. Бо ніякіх інструментаў для рамонта, ніякага абсталявання ў мяне на той момант, зразумела, не было. Дык вось мы з маім сябрам, які з Грузіі рэлакаваўся ў Польшчу, а я ў Літву, мы з ім праглядзелі аб'явы, выбралі гэты ноутбук і паехалі па указанаму адрасу. Кошт гэтага ноутбука ў аб'яве быў анансаваны як 200 грузінскіх лары, што на момант лета 22 года было эквівалентам прыблізна $60 США. Памятаю, падышлі мы па адрасу, дзверы адчыніла прыгожая, вельмі прыгожая грузінка. Мы там за столом посядзелі, уключили, побачили, что уключается, пошла загрузка винды, значит, в принципе, аппарат справный. У объяве было написано, что аккумулятор у ім дохлый, але ж для мяне гэта значение некага вялікага не мела, тому мы забрали гэты аппарат. А на заднім фоне там маячыў яе кавалер. І ён размаўляў на італьянскай мове. Ну, хутчэй за ўсё, гэтая пара перажывала пэўны романтычны перыяд, і я адразу падумаў, напэўна, яны ўжо выпілі усе запаснікі грузінскага віна, і дадаткова ім на віно ўжо грошаў не хапала, і таму яны хутка вырашылі прадаць гэты ноутбук, каб працягнуць свой романтычны перыяд. Гэта ўсё роўна як у тым фільме «Утаймаванне непакорлівага» з яскравым і ні на каго не падобным Адрыяна Челентана і прыгажуняй Арнелай Муці. Мы вярнуліся з сябрам у шэлтар для беларускіх рэлакантаў, і менавіта там на стале я зрабіў прафілактыку гэтаму ноутбуку. Выявілася, што у гэтага Дэла быў парваны адзін з дынамікаў. Акумулятор адразу быў сфотаграфаваны і пайшоў у сметніцу. І фактычна пасля прафілактыкі была ўсталявана на яго вінда, і я шмат чаго перарабіў у Грузіі на гэтым ноутбуку, монтаваў грузінскія ролікі, працаваў з дакументамі. І таму можна сказаць, што гэты вось малы Dell, чаму здравяка, таму што корпус у ім алюмініевы, ніз пластык, але ж увесь ніжні паддон, ён унутры таксама зроблены з алюмінія. Памер дысплея 14 дзюймаў. Дарэчы, у гэтага ноутбука ёсць свая акалічнасць. У яго матрыца разрашэннем 1600 на 900, нягледзячы на маленькі 14-дзюймовы памер. І таму выява вельмі файная, але зразумела, што увесь тэкст ён вельмі дробненькі. І падчас карыстання мне пастаянна не хапала камфорту ўспрымання візуальнай інфармацыі. Я з'яўляюся прыхільнікам вялізных дысплеяў, гэта датычыцца і ноутбукаў, і смартфонаў. Па гэтай прычыне, калі да мяне патрапіў вось гэты Acer з сваім вялізным дысплеем, я адразу вырашыў, што хутчэй за ўсё буду пераходзіць вось з гэтага малога Dell на вось гэты Acer. За ўсе тыя заслугі, які перажыў гэты ноутбук падчас рэлакацыі, а ён мне таксама вельмі дапамог і тутака у Літве, калі мне трэба было рабіць нацыянальную літоўскую візу Д, а пасля падаваць дакументы на статус бежанца, ён вось атрымаў такую ЧБшную налепку у выглядзе вожыка са сцяжком. Не хвалюйцеся, калі я вырашу, што перайду на Acer, то мы проста
адклеем гэтага вожыка і перанясем яго на Acer. Тут у Літве я прыклаў рукі да гэтага Dell. Па-першае, я замовіў на AliExpress новыя дынамікі і памяняў ім дынамікі. Дынамікі зараз працуюць. Па-другое, я выкінуў з яго прывад аптычных дыскаў і усталяваў сюды дадатковы SSD. Kingston на 480 гигабайт. А вінда сама усталявана ў ім таксама на SSD Kingston на 256 гигабайт. Таким чынам, у гэтым ноутбуку стаіць две SSD-шкі. Ну і, канешне, вырашыў пытанне з акумулятарам. Я тут у Літве набыў, у агульнай суме гэта вось акумулятар мне абышоўся у 40 евро. Я набыў для гэтага ноутбука узмоцнены варыянт акумулятара. Вось, паглядзіце, што мае акумулятар ось такі дадатковы адсек, і ў ім размешчана 3 дадатковыя шклянкі. Гэты акумулятар адрозніваецца ад заводскога варыянту. Ён большы па ёмістасці. Розніца ў годзе вытворчасці у гэтых ноутбукаў яна невялікая, усяго лишь у 1 год. Dell Latitude E5430 у нас быў выраблены ў 2013 годзе, а вось гэты вялізны Acer быў выраблены ў 2014 годзе. Акрамя памера дысплея, у Acer ёсць яшчэ такі вельмі значны плюс, што ён мае дыскрэтную відэакартку. Ён мае больш малады і вытворчы працэсар. І я разумею, што ў камбінаваных тэстах я даволі шмат выйграю па балах у параўнанні з гэтай малянёй здравякай Dell E5430. Таму, шаноўныя мае, буду прасіць у вас парады. Што б вы зрабілі на маім месцы? Ці пакінулі б у асабістым карыстанні ноутбук Dell, які мае каштоўную прадгісторыю, ці пераселі бы на вось гэты больш камфортны для візуальнай працы ноутбук Acer 14 дюймаў супраць 17,3 дюймаў. Ну і зразумела, што з пераходам з Dell на Acer будзе даволі адчувальны прырост вытворчасці. Узгадаю, што у мяне таксама ёсць аднайменны тэлеграм-канал. Там даволі зараз няшмат падпісантаў. Пасля публікацыі гэтага відоса у тэлеграм-канале будзе апублікавана апытанка. І мне будзе вельмі прыемна, калі вы падпішыцеся на тэлеграм-канал і націснеце на пэўны пункт апытанкі і дапаможаце мне пераадолець гэтыя вось мукі сумлення, якія датычацца перахода з больш старай мадэлі на больш сучасную і камфортную для візуальнай працы. Вось тут будзе ў мяне спасылка на мой тэлеграм-канал. Акрамя таго, спасылка на тэлеграм-канал ёсць пад кожным маім віленскім відосам. Чакаю вас таксама ў сваім тэлеграм-канале. Ды ўвогуле па жыцці я люблю карыстацца былымі ў карыстанні апаратамі. Наколькі сябе памятаю, я вельмі рэдка набываў нешта новае. У асноўным гэта было набытае ці знойдзенае былое ў карыстанні. Мне вельмі падабаецца прыводзіць апарат да розуму, разбіраць яго, рабіць прафілактыку, рабіць дэзінфекцыю, рабіць апгрейд. І ўжо пасля гэтага адчуванне задавальнення карыстання для мяне зусім на іншым узроўні. Напэўна, гэта звязана з адным складаным перыядам у маім жыцці. Некалі я атрымаў міжпазванковую грыжу і 1,5–2 гады прыводзіў сябе ў нармальны стан. У першыя месяцы хваробы былі вельмі моцныя болі і перасоўвацца мне прыходзілася як сабаку на карачках. Каб
наліць сабе вады, зрабіць гарбаты. Я гэта рабіў не на двух нагах, а перасоўваўся на карачках. Каб не мой комп, які дазваляў мне абстрагавацца ад боляў, ад хваробы, я б, напэўна, з'ехаў з глузду. І вось пасля гэтага выпадку я пачаў адухаўляць радыёэлектронныя дэвайсы. Я пачаў да іх адносіцца як да нашых чацвераногіх сябраў, як да котак, як да сабак. І заўсёды, калі я рамантую апарат, я адчуваю сябе лекарам. Я магу надаць гэтаму радыёэлектроннаму сябру другое жыццё, вылечыць яго. Ну добра, можа і не лекарам, адчуваю сябе ветэрынарам. Ну і, канешне, каб усё было наглядна, напрыканцы гэтага відоса мы правядзем тэсты гэтых двух апаратаў у 3D-марку і падсумуем тыя лічбы, якія у нас атрымаюцца. Мы параўнаем паміж сабой гэтыя два апараты. Ну а зараз, шаноўныя мае, давайте прыводзіць да розуму Acer. Паехалі! Шаноўныя, не будзем рабіць нейкія выкі-брыкі і адразу паспрабуем уключыць гэты Acer. Ноутбук, які я набыў у Мішані за 10 еўра. Стан яго мне невядомы. Падаем сілкаванне. Аўтастарта не адбылося, значыць, з батарэйкай КМОС павінна быць больш-менш усё добра. Запаліўся індыкатар падзарадкі акумулятара. І што ты нам скажаш, наш Acer? О! Ён стартануў, ё-маё. Ага. Значыць, адсутнічае носьбіт пампоўкі. Вінды не ўсталявана на дыску. Ці можа дыск няспраўны, не ведаю. Добра, а давайте з вами паспрабуем патрапіць у BIOS. Так. F2. О, BIOS. Значыць, у нас i5 4200M. Серійнікі ўсе на месцы. Значыць, 8 гигабайт аператыўкі усталявана. HDD Western Digital усталяваны. У нас хард таксама у наяўнасці. Паспрабуем загрузіцца з флешкі. Windows Live 10 на 64. Enter. Па меншай меры USB порт USB 3.0 у нас працуе. Ну і дзе ж якія неспраўнасці? Я пакуль што не бачу іх. Windows Live у нас загрузіўся. Так, ну давайте адразу паспрабуем падкінуць драйверы. Цікава, ці стане з Windows Live драйвер на дыскретку. Грузім. І... Походу драйвер на дыскретку усталяваўся. Дык а дзе праблемы? Я не разумею. Не можа ж быць такога, што гэта цалкам спраўны халяўны ноут. Так, дыспетчер прыладаў. HD графік 4600 і NVIDIA GeForce GT 820M. Два відэадаптары, яны вызначыліся. Адчыняем AIDу. Ну, шустравата працуе, шустравата. Сумарная інфармацыя. Значыць, усталявана два модуля аператыўнай памяці вытворчасці Nania. 4 гигабайты. І што у нас там, паглядзім са станам акумулятара. У нас на акумулятары 38% адбываецца зарадка і ступень зношанасці 46%. Гэта азначае, што амаль напалову наш акумулятар выпрацаваў свой зададзены з завода ресурс. Паглядзім на тое, колькі часу ён будзе трымаць ноутбук у працоўным стане. Калі нешта мне не спадабаецца, то буду замаўляць новы акумулятар пад гэты ноутбук.
Так а дзе праблемы? Якія праблемы ў гэтага ноутбука? У чым справа? Правядзем тэст клавіатуры. Шановныя, па ходу клавіатура ў спраўным стане. Вось толькі што заўважыў, на клавіатуры ёсць вельмі две карысныя кнопкі. Гэта значок еўра і значок долара. Яны вынесены асобна на кнопкі. Гэта мне вельмі падабаецца. Такім чынам, шановныя мае, у дадзены момант я аніякіх праблем з ноутбукам не бачу. Няўжо так сталася, што за 10 еўра я набыў у Мішані вось такую халяву? Гэта вельмі файна. І я зараз думаю, і калі не прыйдзецца тут нічога паяць, дык ці варты гэты відос публікацыі на Ютубе? Не, ну, канешне, і такія моманты вось бываюць, што не прыходзіцца брацца за паяльнік ці фен. Паказваю, як ёсць. І напрыканцы яшчэ раз уключым аіду і паглядзім тэмпературны рэжым ноутбука. Што ў нас з тэмпературамі? Гэта ўскосна можа сведчыць пра стан тэрмапасты. Давайте уключым стрэс-тэст. Старт. І паглядзім, да якой тэмпературы ў стрэс-тэсце будзе награвацца працэсар. Ну, дайшло ўжо амаль што да 80 градусаў. 81 градус. Павялічыліся абароты вентылятара. Ну, яшчэ, канешне, да тротлінгу далёка. 85 градусаў было. Ці працуе у нас працэсар на сваёй самай вялікай чышчыні? Клок. Ну так, амаль што 3000 мегагерцаў. Будзем лічыць, што працуе. 86 градусаў. Ну, ніякай катастрофы з тэмпературамі я не бачыў, але ж зразумела, што тэрмапаста ўжо не ў лепшым стане. Будзем яе мяняць і будзем садзіць гэты ноутбук на фазавы пераход. Вось глядзіце, ўжо праскачыла 90 градусаў, але ж ўсё роўна яшчэ да 100 градусаў, там, дзе можа адбывацца тротлінг, яшчэ далёка. Давайте з вами зараз разбіраць ноутбук і рабіць яму прафілактыку. Прывад аптычных дыскаў адразу адправім у сметніцу. Гэта ўжо састарэлая тэхналогія. А саму вінду усталюем на SSD-шку. Ёсць у мяне ў запасе SSD-шкі невялікай ёмістасці для усталёўкі Windows, тое, што патрэбна. Паехалі!
Урэшце рэштаў, шаноўныя, дасталі мы з корпуса Main, і што я хачу сказаць. Нашая плата проста у выдатным стане. Па-першае, у нас платформа Pegatron EA-VA70HW Main BD DDR3 ревізіі 2.0. Што вельмі файна, працэсар пасаджаны ў сокет, а не запаяны. Гэта дае магчымасць апгрейда. Не ведаю, ці існуе гэтая мадэль на i7 працэсары, але ж думаю, што мне будзе дастаткова і нашага i5. Крысталы ў выдатным стане. Бачна, што на плаце нанесены перманентным маркерам такія вось тэхналагічныя пісогі. І што дзіўна, батарэйка CR2032 у нас завадская, яна не мянялася. А на ёй у дадзены момант 3,4 вольты. Яна яшчэ даволі здаровая. Гэта мяне здзіўляе. З улікам таго, што ноутбук быў выраблены ў 2014 годзе. Таксама магу адзначыць, што тэрмапаста у нас завадская. Яна ні разу на гэтым ноутбуку не мянялася. Пра гэта сведчыць нанясенне правільнымі роўнымі прамакутнікамі. І скажу, што яна ўжо за гэты час павінна было даўно задубець і закарэць, але ж гэтага не адбылося. Загусценне яе сярэдняе. Чаго не скажаш пра радыятар сістэмы ахладжэння. Паглядзіце, які тут скапіўся валёнак. Гэта ўсё будзем чысціць. На крысталы будзем наносіць фазавы пераход, і ноутбук пасля гэтай працэдуры павінен сябе адчуваць значна і значна лепей. Тэмпературы ў нас павінны з 90 упасці, напэўна, недзе да 70-75 па майму разліку. Акрамя працэсара ў нас на плаце распаяны відэачып, 4 мікрасхемы відэапамяці вытворчасці Hynix. Ну і акрамя відэачыпа, каля батарэйкі CMOS у нас распаяны хаб. Фактычна плата не копаная. Дагэтуль я не разумею, чаму гэты ноутбук выкінулі на сметніцу, калі ён цалкам у працоўным стане і ў агульным стан яго проста выдатны. Ёсць у нас пэўныя праблемы з корпусам. Усё ж такі пластыку 11 гадоў, і зразумела, што ён стаў даволі крохкім. Гэта датычыцца бонак. Гэтую праблему я буду вырашаць вельмі моцнай эпоксидной смолой Бизон.
Шановны, і вось настаў той доўгачаканы момант, калі ноутбук даведзены да розуму, і зараз ён цалкам у працоўным стане. Усталявана вінда, накатаны драйверы, і ўжо другі дзень запар вядзецца яго тэставанне ў стрэс-рэжыме. Дарэчы, усе стрэс-тэсты ён вытрымлівае годна. Якія змены ў нас пасля прафілактыкі па тэмпературнаму рэжыму? Калі вы памятаеце, перад разборкай у стрэс-тэсце стабільнасці сістэмы AIDA64 ноутбук выдаваў 90 градусаў па Цельсію. Зараз у стрэс-тэсце AIDA64 ён не перавышае 67 градусаў. Вынік проста выдатны. А вось што датычыцца працы фурмарка, то тут тэмпература нармальная, але ж вышэйшая. У фурмарку відэачып грэецца да тэмпературы 84 градусы. Гэта азначае, што ў стрэс-тэсце AIDA64 тэмпература ў нас знізілася ажно на 27 градусаў. Адкуль такі выдатны вынік? Я думаю, з-за таго, што мы з радыятара выдалілі валёнак. Што адбываецца, калі радыятар забіты? Вентылятар ноутбука ганяе гарачае паветра па корпусу. Ён не можа яго выдуць вонку. І атрымліваецца, што перагравацца пачынаюць амаль усе кампаненты платы. Валёнак можа прыводзіць да таго, што працэсар пачынае грэцца да сваёй максімальнай тэмпературы, што можа прыводзіць да самапавольных адключэнняў. Зараз мы цалкам скаранілі гэтую праблему. Яшчэ адзін такі нюанс. BIOS гэтага Acer дазваляе пераключыцца ў IDE рэжым. Для чаго? Для таго, каб пратэставаць кампаненты, такія як аператыўная памяць і харды праз DOS-утыліты. Я маю на ўвазе DOS-утыліты праверка аператыўнай памяці, а таксама усім знаёмую Вікторыю. Але ж ёсць такі нюанс. У DOS-рэжыме Вікторыяй мы не можам праверыць хард, які падключаны праз латок прывода аптычных дыскаў. Мы яго можам праверыць толькі са свайго асноўнага месца. Таксама я правёў пэўную ракіроўку кампанентаў. Значыць, на месца прывода аптычных дыскаў праз спецыяльны перахаднік я сюды усталяваў SSD Kingston на 480 гигабайтаў. Гэта той самы дыск, які стаяў на Dell Latitude E5430. А HDD Western Digital, які стаяў першапачаткова ў гэтым ноутбуку, быў правераны Вікторыяй. Стан яго проста выдатны. А колькі гадоў прайшло? Дык вось гэты Western Digital я усталяваў замест прывода аптычных дыскаў у Dell Latitude. А вінда на Acer у дадзены момант усталявана на SSD Patriot на 240 гигабайтаў. Гэты Patriot дастаўся мне на халяву. Гэта азначае, што ён падбіранец, быў мной асабіста знойдзены. Такім чынам, шаноўныя мае, зверху у нас ляжыць Dell Latitude E5430. У яго працэсар Intel i5, ён мае толькі інтэграваны відэаадаптар Intel HD там нейкі. У ім усталявана ў дадзены момант па максімуму 8 гигабайтаў DDR3 памяці і сама вінда усталявана на SSD-шку. Унізе у нас знаходзіцца вялікі Acer Aspire E1772G. На працэсары Intel i5 4200M. Відэаадаптараў у яго два. Ёсць інтэграваны Intel HD графік там нейкі і дыскретная відэакартка
NVIDIA GeForce 820M на 2 гігабайти відеопам'яті. У Acer у дадзены момант усталявана 8 гігабайтаў аператыўнай памяці DDR3, а сама вінда усталявана таксама на SSD-шку. І, шановныя мае, урэшце рэштаў, давайте пры дапамозе 11-го 3D Mark высветлім пытанне, які прырост вытворчасці мы атрымаем, калі перасядзем з Dell Latitude E5430 на Acer Aspire E1772G. Поехали! А вынікі ў нас наступныя. Значыць, працэсары адпрацавалі па вылічальнаму працэсу амаль што аднолькава. Набралі прыблізна 3760 балаў. А вось па графіцы і па камбінаваным тэстам у нас значную перавагу мае Acer Aspire. І ўсё з-за таго, што ім распаяна дыскрэтная відэакартка. У графічным тэсце у нас прырост 42% па вытворчасці, а па камбінаванаму параметру у нас прырост 33%. Ну, я прызвычаіўся абапірацца ў параўнаннях менавіта на вынікі камбінаванага тэсту. Таму плюс 33 шчырых адсотка прыроста вытворчасці. Ну, ці гэта не файна? Клас! Але ж гэта яшчэ не ўсё. Максімальны аб'ём аператыўнай памяці на ноутбуку Dell 8 гігабайтаў, а на Acer 16. Што я хачу гэтым сказаць? Тое, што я замовіў 16 гігабайтаў DDR3 аператыўнай памяці для Acer. Па прыезду яны будуць усталяваны. Даволі хутка, недзе праз 9 дзён пасля замовы, новая аператыўная памяць прыехала ў Літву, і я яе забраў з паштамата. Пратэставаў і усталяваў у ноутбук. Зараз у Acer 16 гігабайт аператыўнай памяці з 16 магчымых. І апошнім я правёў тэставанне часу працы ад акумулятора. Калі вы памятаеце, акумулятор Acer меў 46% зношанасці, і мне трэба было даведацца, колькі ж ён будзе трымаць сістэму. Акумулятор быў пратэставаны ў рэжыме прагляду відэаролікаў на YouTube у якасці Full HD. І пратрымаўся недзе 1 гадзіну 20 хвілін. Я вырашыў, што новы акумулятор замаўляць не буду, а буду юзаць стары да таго моманту, пакуль ён канчаткова не падохне. Шчыра кажучы, гэты Acer мне адразу спадабаўся, як я яго упершыню ўзяў у рукі і адчыніў. Спадабаўся яго памер дысплея. І надалей
калі я б ужо пачаў ім карыстацца, мая прыхільнасць толькі ўзмацнілася. Падчас відэазапісу здарылася адна невялікая акалічнасць. Чышчыня кадраў відэазапісу маёй камеры синхронізавалася з чышчынёй дысплея, таму на відэазапісе ёсць такое мільгаценне. Але ж у рэальнасці гэтага мільгацення няма. Яно адсутнічае і працаваць за гэтым ноутбукам вельмі і вельмі комфортна. Не трэба шчурыцца, не трэба углядацца. Памер дысплея ён бярэ сваё. Узгадаю, што на маім аднайменным тэлеграм-канале будзе пасля відоса гэтага апублікавана апытанка, і мне вельмі цікава ваша меркаванне, які б вы ноутбук пакінулі сабе. Падаб'ем фінансы. Сам апарат мне абышоўся ў 10 еўра, і ён быў выкуплены у Мішане. А дадатковая аператыўная памяць, якая мне абышлася ў 21 еўра, гэта ўжо дадатковае маё жаданне. Калі ўзяць менавіта вось гэты ноут у яго цяперашняй канфігурацыі, то была ўкладзена сума ў памеры 31 еўра. І застаецца яшчэ раз задацца пытаннем, чаму папярэдні уладальнік выкінуў гэты ноутбук на сметніцу. Напэўна, адказаць дакладна на гэтае пытанне ўжо не атрымаецца. Магчыма, гэта быў нейкі рафінаваны карыстальнік, які ганяецца за апошнімі распрацоўкамі ў лічбавай тэхніцы. Магчыма, ён купіў сабе самы новы, самы вытворчы сучасны апарат, а гэты проста спісаў па сваёй састарэласці. Хто яго ведае? А можа, проста на гэтым ноутбуку зляцела вінда, і уладальнік не замарачваўся і спісаў гэты апарат. Ёсць яшчэ і трэцяя версія. Магчыма, працэсар пераграваўся, адпаведна пачынаў тротліць, ноутбук пачынаў тармазіць, і уладальнік плюнуў на ўсё гэта, не захацеў здаваць яго плаціць грошы ў прафілактыку. Можа, у яго ўжо сазрела думка набыць новы сучасны апарат, таму ён пазбавіўся гэтага эйсера. Хто яго ведае? Канешне, у дадзеным відосе не было нейкага сур'ёзнага рамонту, не прыйшлося брацца за паяльнік, фен, не прыйшлося чытаць і разбіраць борт-в'ю ці сервіс-мануал, але ж і такія вось выпадкі здараюцца, калі на 95% ноут з'яўляецца фактычна халяўным. На гэтым, шаноўныя мае, я буду развітвацца з вамі. Да наступнага рамонту на канале Вохра Сервіс. Усяго вам самага найлепшага, і няхай вашыя дэвайсы жывуць вечна. Ікі!